35 кіламетрах ад Быхова, у жывапісным месцы, пасярод старых дрэў стаіўся Грудзінаўскі палац, які некалі належаў графам Талстым. Ці не сваякі яны вядомаму расійскаму пісьменніку Льву Мікалаевічу? І наогул, якое дачыненне меў гэты знакаміты род да беларускіх земляў? За адказамі на гэтае пытанне мы выправіліся ў Грудзінаўку, а дапамагаць нам у гэтай справе ветліва згадзілася Ірына Міхайлава, галоўная захавальніца фондаў Быхаўскага гісторыка-краязнаўчага музея, вядомая ўжо нашым гледачам з мінулых перадачаў. Сярод уладароў Грудзінаўкі былі прыдворныя, баявыя генералы, героі айчыннай вайны 1812 года, грамадзянскі губернатар Магілёва. Аляксандра Рыгораўна Талстая, што паходзіла са старасветскага роду Шчарбатавых, стала апошняй гаспадыняй маёнтка. На гэтым фотаздымку графіня апранутая ў касцюм баярыні 17 стагоддзя, у якім яна пазіравала перад камерай напярэдадні правядзення касцюміраванага балю, што адбыўся ў зімовым палацы ў Пецярбургу ў 1903 годзе. Я слышала такие воспоминания, с очень большой теплотой вспоминали Александру Григорьевну и очень хорошо к ней относились. И каждый год, вот, когда она приезжала на лето именно в свое имение, потому что зиму и осень она проводила в Санкт-Петербурге, всегда встречали ее, она приезжала на конном экипаже, всегда встречали ее, все, она доставала детям конфеты, какую-то мелочь, подарки, и, в общем-то, с большой любовью к ней относились. Графіня Аляксандра выпісала з Латвіі цэлую вёску сялян-майстроў для ўзвядзення ў Грудзінаўцы шыкоўнай летняй рэзідэнцыі ў стылі класіцызму, двухпавярховага палацу з купалам, калонамі, параднай лесвіцай і адкрытай тэрасай. Яшчэ раней быў пасаджаны прыгожы парк у змешаным стылі, што падтрымліваўся цягам некалькіх пакаленняў Талстых. Лічыцца, што тутэйшы парк пераўзыходзіў шэраг знакамітых царскіх паркаў, што знаходзіліся ў прыгарадах Пецярбургу. Дубы, туі, лістоўніцы, грудзінаўцы стваралі унікальны клімат. Упершыню гэтыя землі знакаміты род Талстых атрымаў у 1773 годзе у выніку падзелаў Рэчы Паспалітай. Грудзиновка была пожалована могилевскому губернатору Дмитрию Александровичу Толстому вот где-то в начале XIX века. И после того, как он окончил свою деятельность в качестве губернатора в 1820 году, он переехал в Грудзиновку и жил уже здесь. Тогда он жил в деревянном доме усадебном, который находился на берегу пруда. Ну, а потом его потомки построили вот этот каменный дворец. Он находится на небольшом возвышении, и с веранды дворца открывается прекрасный вид на парк и дальше на пруд, который находится в глубине парка. У сядзібным будынку доўгі час пасля вайны размяшчалася школа-інтэрнат, але пасля Чарнобыля яе адсюль вывезлі. У савецкім будынку, што адным бокам падпірае сцены палаца, месцяцца амбулаторыя і дом састарэлых. На закінуты палац ніхто не зважае. А каму ён патрэбны? Так і стаіць старасветская камяніца, на дзвярах замок і вокны забітыя дошкамі. Аднак усё ж ёсць чалавек, які неабыякавы да лёсу колішняга графскага маёнтка.
Гэта ўраджэнец Мінска Калман Кугель, які жыве ў будынку амбулаторыі і дома састарэлых, але ў сваёй прыватнай кватэры. Цягам паўстагоддзя ганаровы грамадзянін Быхаўскага раёна апекуецца графскай камяніцай. Калі я прыехаў сюды, яшчэ былі жывы людзі, якія працавалі ў графіні. Мне пашанцавала працаваць з акушэркай Меланіяй Петровнай Сірман, якую прымала на работу ў 1915 году сама графіня Александра Григорьевна Толстая. І спачатку часто люди казали: о, при графине, и я не звертал нечто уваги на это. Ужо з першых слоў стала зразумела, што гэты чалавек перажыў шмат цікавых прыгодаў у сваім жыцці. Ён добра памятае, як у першыя пасляваенныя дні вярнуўся з Челябінскай вобласці ў паўразбураны Мінск. Памятае, як тады сядзеў у скверы універсітэцкага гарадка і разважаў над сваім далейшым лёсам. Марыў стаць журналістам, але абраў прафесію ўрача. Пасля здачы экзаменаў Кугель быў залічаны ў медінстытут, як і большасць маладых людзей шчыра верыў у тагачасныя ідэалы. Быў абраны старшынёй студэнцкай арганізацыі Чырвонага крыжа, актыўна ўдзельнічаў у грамадска-палітычным жыцці універсітэта. Вялікае жаданне даведацца больш пра сваю прафесію змушала маладога чалавека часта прымаць удзел у розных хірургічных аперацыях, родах або проста праводзіць начныя змены ў шпіталі, даглядаць за хворымі. Як прызнаецца сам Калман Кугель, гэтыя практычныя веды прыдаліся яму надалей. У 50-м годзе малады спецыяліст ехаў насустрач свайму лёсу у Рыжкоўскі сельскі шпіталь Быхаўскага раёна, што знаходзіўся ў 3 кіламетрах ад грудзінаўскага маёнтка графаў Талстых, з якога дабірацца прыйшлося пехам цераз багну і лес. Памятае, як быў зачараваны тутэйшай цішынёй і пахамі квітнеючага язміну. Побач шумелі стагадовыя сосны, навокал было багата кустоў бэзу. Вялізны будынак шпіталя быў пабудаваны з дрэва на сродкі графіні Александры Рыгоровны Толстой у 1898 годзе. Да рэвалюцыі сюды запрашаліся лепшыя дактары губерні. Да 1915 года гаспадыня аплачвала ўсе расходы па ўтрыманню шпіталя. Аднак гэтую гісторыю малады ўрач яшчэ не ведаў. Наперадзе яго чакала доўгая і руплівая праца сельскага лекара, якому прыйшлося змагацца з усімі магчымымі хваробамі ад падпахі да шчыкалаткі. Неўзабаве ён пачне цікавіцца і збіраць матэрыял пра радавы маёнтак графаў Талстых у Грудзінаўцы. В Ленинграде у час адпачынку у сваіх родных прыйшла ў галаву думка: а ці нельга падрабязней даведацца, што гэта за Толстыя, і ці не родзічы яны знакамітаму Льву Николаевичу Толстому. І я звярнуўся ў архіў цэнтральнай дзяржаўны, і што мне стала вядома, што ў Петербурзе да 1917 года было 24 сям'і Толстых. Усе яны мелі агульнага продка Індрыса Монскага. Гэта быў фланцкі граф, які апынуўся у Чарнігаве са сваімі 2 сынамі і дружынай у 3000 чалавек. Нечым не паладзіў, як і зараз бывае з начальствам. Я застаўся ў Чарнігаве, красціўся, і ад яго пашлі Толстыя. Адзін з яго патомкаў у маскоўскім княстве займаў нейкую пасаду, і князь Васіль Цёмны дал ему прозвішча Толсты.
И эта кличка стала прозвищем. Часто спрашивают, а как-нибудь связаны вот ваши быховские, грудиновские Толстые с известным писателем Львом Николаевичем Толстым? Но единственный общий их предок это был еще стольник Петра I Толстой. И вот у него было два сына, Иван Петрович и Петр Петрович. Вот. И один из этих сыновей стал предком вот этой ветви Толстых, быховской ветви. Сельскаму шпіталю заўсёды шанцавала на гаспадароў. Да 1927 года яго ўзначальвала Валянціна Михайловна Міцкевіч, блізкая сваячка Якуба Коласа. Шмат зарабілі для аздараўлення тутэйшага люду дактары Розалія Bir, Самуіл Марголін. Так сталася, што Калман Кугель у пачатку сваёй працы застаўся адзіным урачом на 24 вёскі, а гэта 11 086 душ. Наведваліся да яго і суседняга Чавускага раёна. Голад і цяжкае пасляваеннае становішча не спрыялі развіццю санітарнай культуры вяскоўцаў. Ён паставіў на ногі не аднаго чалавека, выратаваў не адно жыццё, а ягонымі пацыентамі былі людзі ўсіх пакаленняў. Ратаваў доктар і яшчэ ненароджаных дзяцей, якія ў тыя часы мелі невялікія шансы выжыць. Однойчи приходит соседка тут, Тамара Андреевна, и говорит, вы ведаете, по радио выступал некий Толсты. Может, это и он что, ведая про их, я, будучи у Минску, дозвонился в посольство французское, он был советником по культуре. И он згодился меня принять. И я з ним имел гутарку, каля 45 хвилин, пока не пришли там телебачення. И, ну, он дал мне тогда книгу на английской мове, якой я не володаю. Генеалогия Толстых. Там 3000 Толстых по поколению. И что вы ему рассказали? Он об этой графине ничего не знал. Ну, только по этой родословной я узнал, где она похоронена, когда она умерла. Мсье Александр Мстиславович Толстой приехал у Беларусь як першы аташе па культуры французскага посольства ў 1992 годзе. Завітаў у Грудзінаўку, якой некалі валодалі ягоныя продкі. На той час тут месцілася школа, а палац знаходзіўся ў нармальным стане. Будынак быў прыдатны нават для жылля. Пасля, як школы не стала, адключылі ацяпленне і электрычнасць, а сядзібу сталі літаральна расцягваць на кавалкі. Не раз Калман Кугель звяртаўся ў прэсу, спрабуючы скіраваць увагу грамадскасці на стан палаца Толстых і прылеглага парка, што з 1963 году мае статус помніка прыроды рэспубліканскага значэння. Але ўсё марна. Архітэктурны помнік пакрысе працягвае разбурацца. З свайго боку пенсіянер зрабіў тое, што і не абавязаны быў рабіць. Сабраў унікальны матэрыял пра цікавых і дастойных людзей свайго часу. З асаблівай цеплынёй Калман Шмеркавіч распавядае пра графіню Александру Толстую. Она займалася добрачыннасцю. Вельмі добрая была по характеру. У Петербурге она была попечительницей Пантелеймоновского, богадельни Пантелеймоновского прихода. Я был в этой Пантелеймоновской церкви, она сейчас служит. Ну и так у меня набрался материал, я написал одну статью, поместили. Потом у меня получилась статья «История имения
Грудиновки. Что рассказывали жыхары про господина? Господиню, калі у кого несчастье якое здаралось, яна дапамагала матэрыяльна, ветлівая была. Деткам, якія ражаліся ў бальніцы, яна давала дзіцячае прыданае дапамогу. Яны кожнае лета, яна з дачкамі прыязджала сюды, рабіла абход хворых. А в больнице что-нибудь засталося? У нас дуже добрый працавіты народ, за 2 тыдні ад бальніцы нічога не засталося. Такі працавіты, такі адмыславаты. Вот тут пабудавалі беседки, да? И в течение 1-2 лет ни одной не осталось. Все сожгли, шашлыки жарили. Так что народ у нас дуже добрый, дуже. У 1917 годзе пасля рэвалюцыі хто стаў гаспадаром гэтага будынка? Што тут адбывалася? Хто тут размяшчаўся? После революции, ну, конечно, это здание было реквизировано советской властью во владельцев. Здесь размещался одно время клуб. Здесь были какие-то руководящие органы, которые вот управляли Грудиновкой. А затем уже в послевоенные годы это здание было передано санаторию, интернату, в котором жили дети, больные туберкулезом. И вот поэтому к зданию было пристроено еще одно, уже большее здание, которое соединено с ним коридором, а вот чтобы вот увеличить именно этот санаторий. Ну, само здание до сих пор хорошо сохранилось обрамление окон, сандрики, пилястры. Вот и сейчас оно может быть легко восстановлено, без каких-то больших затрат денег. В общем, все в прекрасном состоянии. Сохранилась вот эта замечательная веранда, выполненная в Тосканском ордере с колоннами. Няма сумневу, Калман Шмеркавіч мае і літаратурныя здольнасці. Ягоныя ўспаміны пад назовам «Запіскі ўрача» не раз друкаваліся на старонках рэспубліканскіх выданняў. Падзеі ў іх напісаны жыва і ясна. Тут жа падаюцца дакладныя лічбы, што могуць паслужыць выдатнай крыніцай па вывучэнні гісторыі аховы здароўя нашай краіны на прыкладзе канкрэтнай мясцовасці. Шкада было расставацца з рыжкоўскай графскай бальніцай, засмучана завяршае свае ўспаміны ўрач на пенсіі. Цяпер рыжкоўскай бальніцы няма, ёсць грудзінаўская амбулаторыя. Адно вакно з кватэры Калмана Кугеля выходзіць на старасвецкі палац. Дзіўнавата глядзець на палац зверху, што больш за стагоддзя прастаяў у атачэнні дрэваў некалі аднаго з найпрыгажэйшых паркаў Магілёўшчыны. Ці дачакаецца гэты помнік свайго адраджэння? У час войны немецкий шпиталь был. Были не только звери, а были и добрые. Вот рассказывает про одного доктора, який приймав насельніцтво мясцовае, обходы по хатам рабіў, и сам заразился сыпным тифом, его отправили в Германию. И он стоял после революции, после Айчинной войны, все было. А зараз, некалькі гадоў, калі закрылі школу-інтэрнат, перевялі сюды бальніцу. У нас было даволі толькі аднаго таго дому. А гэты мы вымушаны былі закансерваваць, бо не было чым тапіць. И тут эти перемены у державы были. И вот за какое-то короткое время ни радиаторов не осталось, даже на чердаке костер жгли. Дикость необыкновенная. Ни один наставник показывал подсвечник графский.
Калі мы рыхтавалі гэтую перадачу да эфіру, стала вядома, што заслужанага ўрача БССР, ганаровага грамадзяніна Быхова Кугеля Калмана Шмеркавіча не стала. Наша здымачная група пабывала ў яго ў гасцях цёплым днём лета 2009 года. Шаноўны доктар не дажыў да свайго 85-годдзя. Ну, сейчас в нашем районе развивается агроэкотуризм, и, по-моему, это здание, это вообще Грудиновская усадьба, она прекрасный объект вот именно для туристов, для экологического туризма. Здесь и замечательный сад, замечательный парк, прекрасный воздух, рядом пруд хороший. То есть вот здесь люди могут приехать, отдохнуть. Наверное, можно использовать как дом отдыха, как санаторий, как туристическую базу. Даже можно и здесь как бы использовать какие-то элементы старины, усадебного быта, приобрести мебель, подходящую по стилю. Але для гэтага трэба давесці гэты будынак да нармальнага стану. Конечно, это здание можно отремонтировать. Ну и вы видели все наши архитектурные памятники, которые находятся в Быховском районе. И сами понимаете, что Грудиновка находится по сравнению с многими из них в прекрасном состоянии. Хочацца верыць, што не знікне без следу архіў, унікальны летапіс гісторыі рыжкоўскага сельскага шпіталя ў фотаздымках. Бачылі мы ў доктара і папкі з рукапісамі, што таксама чакалі свайго часу. Мы ўпэўнены, што ягоны архіў будзе як след вывучаны і апублікаваны, а ў экспазіцыі Быхаўскага гісторыка-краязнаўчага музея з'явіцца невялічкая выстава, прысвечаная гісторыі жыцця і працы ганаровага грамадзяніна Быхаўскага раёна Калмана Кугеля. А тым часам на ўзроўні мясцовых абласных уладаў варта было б падбаць пра тое, як можна ўшанаваць памяць гэтага чалавека, які цягам паўстагоддзя служыў жыхарам быхаўскай зямлі. Як нам падаецца, гэты чалавек заслугоўвае таго, каб адна з вуліцаў Быхава насіла ягонае імя. Верыцца, што і палац Талстых у вёсцы Грудзінаўка абудзіцца ад сну і адрадзіцца ў новым абліччы і прыме сваіх наведнікаў, каб распавесці цікавую гісторыю гэтага краю. Прынамсі, да самага апошняга у гэта верыў і просты сельскі ўрач Калман Шмеркавіч Кугель.